Усім привітання. Ось під такі руки прочинаюся раніцею. Сябры, усім прывітанне. З вами зноў я, Михай з Дуброўка. Сёння у нас 16 снежня. І я знаходжуся на аб'екце ў горадзе Аугсбург. На гэтым аб'екце у нас толькі пачатковая стадыя электрамонтажу, таму мы на данный момант працягваем кабелі пад падлогай. У Германіі, як вы бачыце, две падлогі. Адна чарнавая, па якой ідуць камунікацыі, а другая робіцца з гіпсакартону і потым заліваецца растворам спецыяльным. Вось гэтыя дзюркі называюцца будентангі. Даволі марудная праца, але яе трэба рабіць перад тым, як пачынаць расключэнне. Частка кабелей пойдзе у нас паверху. Бачна, што некаторыя групы вісяць, чакаюць свайго часу. Аб'ект даволі халодны. Зараз у нас тэмпература паветра дзесьці прыблізна 5 градусаў плюса. І таму сёння больш-менш нармальна. А так даволі холадна. Я нават на адзін дзень на тым тыдні не хадзіў на працу, бо было дрэнна. Паляжаў, ачуняў, ну і адразу ў бой зноў. Увогуле, гэтая будоўля, гэта будучыя лабараторыі. Што за лабараторыі, я не ведаю. Спадзяюся, вывучаць нешта будуць у Германіі навукоўцы, прыдумаюць нейкія лекі ад страшных хвароб, каб людзі не хварэлі і жылі доўга. Моя куртка. Бачыце? Штраус. Амаль усе, хто працуе на будоўлі, ходзяць у спецадзенні фірмы Штраус. Гэта, напэўна, лепшае спецадзенне ў свеце для працаўнікоў, будаўнікоў, ну і проста для таго, каб насіць у паўсядзённым жыцці. Як бачыце, таксама ў Штраусе, таму не адстаем ад трендаў. Да, холадна, да, цяжкавата працаваць, але працуем. Таму што мы хто? Таму што мы беларусы. Хлопцы падлогу робяць, аруць, візжаць, проста кабзда. Цікавы момант яшчэ тут такі, што, напэўна, з-за таго, што тут нейкая лабараторыя, паміж гіпсакартонамі, адзін слой і другі слой, у нас яшчэ металічны ліст. Нейкае ўзмацненне. Дзіва дзіўнае. Ужо больш за 2 тыдні тут працую і, напэўна, другі ці трэці раз сонейка бачу. Увесь час пахмурна. З туалетам на гэтым аб'екце таксама ўсё добра. Ён больш-менш утульны, калі можна так сказаць. Але адна бяда. Скралі каларыфер тут быў. Цяпер тут не так цёпла, як было раней. Глядзіце, якое неба там. Двухкаляровае. Ну што, усе кабелі мы знайшлі, і зараз наступны этап працы. Вось на сілавыя кабелі 3х2,5 трэба нам манціраваць такія розеткі. Робіцца гэта наступным чынам. Бярэцца вось гэтая штука. Нічога складанага. А вось так робяць падлогу. Пакуль яшчэ не залілі яе растворам, з гіпсакартону выклалі і потым зальюць. Прайшло 2 дні, у туалеце з'явіліся каларыферы. Адзін і другі. Зараз займаемся падключэннем канектараў на кабель FTP 7A катэгорыі, а канектар у нас катэгорыі 6A. Вось так выглядае гатовы.
культурно развиваемся. Ну, ось такий заход на об'єкті. А зараз рубрика «Хостел». Опа. Що ми бачимо одразу? Гидкий туалет. Туалет на першому поверсі. Я ні разу не користався. Ось такий. Поднимаемся на другий поверх. Тут у нас сміття. Сюди паперу, сюди шкло, сюди пластик, а сюди усілякі біоречі. Гэта ось гэтакая кухня тут. Темна. Включим світло на витяжці. Тут у нас такая штука. Панель, холодос, морозилка. Тут морозиво моє лежить. Чайник, мікрохвильовка, кофемашина, якою ніхто не користується. Доволі просторная. Отчиняем покойчик. Ось тут мы спим. Прибрали сегодня. Ось моє спальне місце. Зламалася лямпочка, застався цоколь у патроні. Одна лямпочка працює тільки, доволі темно у покої. Як єсть. А ось мій боль. Зараз вам покажу. Які мені просто, глядите, это у нас туалет и ванная одночасово. Лямпочки у нас разбитые нема, лямпочки нема. Уся подсветка только ось. І ось вам король гэтага моменту пральная машина. Але так просто. Гэту пральную машину вы не уключите. Тому що потрібно сюди кинуть гроші. 2 євро коштує гэта 1,5 гадзіны, яна будзе малаціць. І ось калі ты укинул 2 євро, ось толькі тады ты можаш карыстацца пральнай машинай. Пакой каштуе 23 євро ў суткі. І бляха яшчэ за гэта грошы браць. Вы мяне прабачце, гэта просто няма словаў. Ладно, не будем о дрэнным. Ось такой хостел у Аугсбургу. Такі сабе, канешне. Ну, але гэткі умовы працы і жыцця. Германія, што рабіць? Усім да сустрэчы.